Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым са студыі, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 10 жніўня у сталічным Лошыцкім парку пройдзе 4-й ўжо фестываль Open Air под такой назвай гучнай. Еўрапейскі фэст ежы і піва А-фэст. Про тое, што будзе з сябе ўяўляць сёлетні фестываль, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта прадстаўніца кампаніі «Аливария» Алла Летяга і куратор праекту «Косплек для бацькоў», фотограф Роман Сігда. Стрыга. День да, добрый. Выбачаюся. Добрый день, шановнае гаспадарства. Вот мы кажем, один з найбуйнейшых open-air'аў, але ж не просто так он найбуйнейшы, не просто так вот мы на яго звяртаем увагу. Бесплатны. Сёлета таксама будзе бесплатны? Так, гэта мы лічым добрая традыцыя. Мы хочам, каб А-фэст быў сапраўды народным святам, збіраў як мага больш людзей і каб як мага больш людзей маглі адпачываць у Мінску такой вось разняволенай атмасферы пад адкрытым паветрам на траве з вялікай кампаніяй сяброў. Таму гэта вось такая прынцыповая пазіцыя, што фестываль павінен быць даступным, і таму ён, мне здаецца, гэтым летам ён адзіны бясплатны фестываль такога ўзроўню, такога маштабу. Ну вот на гэтую тэму бясплатнасці мы паговорым крыху пазней. Тут уже здзіўляюцца, маўляў, фестываль музычны, плюс там піва, плюс там ежа. Я вас выправіла крыху. Гэта ўсё ж такі не музычны фестываль. Гэта фестываль адпачынку ў самым шырокім сэнсе гэтага слова. І музыка гэта цудоўны і вельмі важны фон, але далёка не адзіная забава на фестывалі. Про далёка не адзіную забаву на фестывалі мы таксама крыху пазней. Зараз вот я хочу задаволіць цікаўнасць наших слухачоў, гледачоў, якія вот мне ўжо пішуць, маўляў, ну вот фэст Open Air, так. А маўляў, што робіць фотограф? Чаму вот у якой ролі ён будзе на фестывале? Раскажыце про ваш праект, як ён звязаны з фестывалем. Добрый день еще раз. На данный момент я пока не знаю, чем я буду заниматься на фесте, но мы вместе с Аливарией делаем очень интересные проекты перед самим фестивалем. Первый был так называемый косплей на родителей. То есть мы брали фотографии родителей, известных блогеров и музыкантов. Например, вот будет группа Нискис, мы брали отца Саши из группы Нискис и делали фотографию очень похожую вот на отца. Мы переодевали Сашу и максимально воссоздавали ту атмосферу, где он, например, там сидел на лавочке. Были такая атмосфера 60-х, 70-х годов минулого столетия. Да. К чему это все ведет? Главный посыл фестиваля: приходите в олдскульной старой одежде своих родителей, потому что это модно, это прикольно, это необычно, и ну, это создает какую-то атмосферу. Я дадам, чаму звярнуліся да тэмы олдскулу, таму што сёлета Аливария найстарэйшы бровар у краіне, святкуе 155-годдзя, і ну, таму Аливария самая олдскульная у краіне. Алла, ну вот цяжка з вами працаваць, я падрыхтаваў шэраг пытанняў, а вы апярэджваеце, просто на апераджэнне працуеце. Так, я пасяджу одну хвілінку моўчкі. Здолееце? Постараюся, але не абяцаю. Давайте Роману дадзім ўсё ж таки магчымасць расказаць сваю вот гісторыю з гэтым праектам. Такім чынам атрымліваецца, што вот на прыкладзе вядомых людзей, так як лідар Нискис, там блогерка Ганна Бонд, паказваеце, як выглядалі людзі у тыя часы, там 60-е, 70-е гады мінулага стагоддзя, і прапануеце вот людзям апрануцца так, як апраналіся іх бацькі. Может быть, для кого-то с молоди уже нават и деды, и такие хипстеры 60-х, и прийти на гэты фестиваль у такой вопратцы. Да, чему не. Але дзе зараз яе ўзяць?
Да можно просто съездить к батькам. Отличный повод лишний раз увидеть родителей, особенно если они где-то живут в другом городе или где-то есть дача. Классный повод порыться Раз в двери воспоминания. отчиняются, там сын на пороге. Да. Здоровьте, мои батьки дорогие, я вас так давно не бачу. А где ваша шафа с вашим оденьем? Да, где ваша леопардовая кофточка? Да. Да, где твои туфли на манной каше, да, як спеваў Цой у свой час. А мне падаецца, мода якраз вяртаецца, і зараз вось усе гэтыя атрыбуты стылю таго часу, олдскульныя, алімпійкі, такія оверсайз, бомберы, ўсё гэта вяртаецца ў моду. Таму мне падаецца, што і ў сучасным гардэробе можна знайсці нешта з таго олдстыльнага скула. Роман, все ж таки, вы сам хлопец молоды. Ну, у вас можа быць такі стыль, вам падабаецца олдскульная вот это вот такі імідж, скажем так. А як вы лічыце, наколькі шырака вот сярод шараговых наведвальнікаў гэтага фестывалю вот адгукнецца гэта, наколькі яны ўсё ж такі скажуць: о, класная ідэя, і масава вот 150 тысяч все, што прыйшлі мінулым годам на фестываль, і сёлета все вот так вот апрануцца і прыйдуць вот по приколу потусоваться? Хороший вопрос. Ну вот мы как раз вот этими фотосессиями и пытаемся показать, что это не так сложно. Во-первых, эта одежда есть в магазинах, ее легко найти. Особливо в секонд-хендах. Особливо, да. Ну, масс-маркет, он тоже в масс-маркете есть. То есть заходите эти вещи. в ГУМ, ТИЛЦУМ и легко знойдете что-нибудь. ГУМ — это бренд, который не меняется. Old school. Да, там вот как были напульсники и повязки, так они и остались. Мы как раз там и нашли для последней фотосессии. Такие красные, вот прям 80-е. Это аэробика, фитнес, вот то, что было супер модно. Вот один в один. А мы, до рэчы, дапамаглі. Мы выпусцілі адмысловую калекцыю майткоў спецыяльна да фэста. Таму гэта такая падказка, як трэба апранацца ў экстрэмальна кароткія шорты. Экстремально белые короткие майки, шорты. кеды. Провокаційно. Вот Алла не вытримала долго, але вот нарэшце і ваша чарга прыйшла. Дякую. 155 гадоў сёлета адзначае піваварная кампанія «Аліварыя». Неяк ўсё ж таки уплывае гэта на праграму фестываля? Так, безумоўна. Гэта ўплывае, натуральна, і на аздабленне. 155 гадоў будзе ў кожным кутку, на кожнай выяве. І, зразумела, гэта датычыцца не толькі знешняга выгляду лакацыі на фестывалі, але і самога зместу усіх забаў, усіх актыўнасцей, якія будуць там. Яны будуць звязаны і з гісторыяй, з рознымі вехамі і персанажамі фестывалю. І, натуральна ж, гэта будзе атмасфера свята. Мы будзем усе разам святкаваць такой адзінай вялізнай суполцы на прасторах цудоўнага лошадскага парку. Нам вельмі імпануе, што гэты фестываль праводзіцца менавіта ў парку, не недзе ў чыстым полі, а вось у такой цудоўнай лакацыі, што гэта адбываецца ў Мінску. Гэта адзіны фестываль такога маштабу, які праходзіць менавіта ў горадзе. Роман, скажите мне, як фотомастак, ўсё ж таки, калі ўзялі за такую фішку, скажем так, гэтага фестываля, такой олдскульный такі посыл, что давайте, вот, приходите. А вот ўсё астатняе адпавядае гэтаму, вот яно ўсё в адным ключы ідзе. Вот, напрыклад, тыя музыкі, якія ў праграме, ў плейлісце, яны потрапляюць под гэтую вот олдскульную программу, там, ці фішку фестиваля, ці не? Хороший тоже вопрос. Мне кажется, может, даже Алла больше на него ответит. Я хотел ваше меркование, такое, мастака. Алла откажет, конечно, она никуда не денется. А ваше меркование? Вот вы бачили список, кто там Там будет? бумбокс есть, да? Бумбокс, Ну, вот. Кеймаро, Низ. То есть это Вот. конкретный олдскул бумбокс. Да, конечно, это песни под гитару. И прямо, ну, я в детстве их помню, раз я их помню в детстве, так это уже плюс-минус совпадает с темой фестиваля. Ну, то есть это прям ностальгия вот по вот тем временам, которые уже и одежда поменялась, и все поменялось, и люди, которые вокруг тебя поменялись, все поменялось. Ну, я бы не сказал, что Нискис это такие уже олдскул. Нискис — это очень такой хороший мягкий рок,
Да, это не old school, но может они какой-то сюрприз нам подготовят, споют какую-нибудь старую-старую песню. Что-нибудь Хендрикса. Неожиданно так, чтобы было. Скажите, вот все ж таки, ці будзе ў такім выпадку нейкая, ну скажем так, фейс-контроль, як кажуть там на ўваходзе. Так, ну-ка, что это у тебя за новый... Модерновая вопратка. Да, модерновая вопратка, а не олдскульная. Ну-ка, пайшоў перапранацца. Не, натуральна же, олдскульны дрэс-код гэта хутчэй для фана мы прыдумалі. Гэта абсалютна не абавязковы дрэс-код. Мы чакаем усіх. Наша галоўнае патрабаванне, паколькі гэта ўсё ж такі фестываль піва і ежы, каб асобы да 18 гадоў былі выключна ў суправаджэнні дарослых. Для нас гэта такі прынцыповы момант. Калі яны і вып'юць піва, то каб у суправаджэнні дарослых гэта рабілі? Не, гэта забаронена адназначна. Ні ў адной з кропак продажу на фэсце непаўналетнім асобам піва прадавацца не будзе. На фестывалі будзе квас, і для тых сем'яў, што прыйдуць з дзецьмі, можна будзе частавацца квасам, і будзе спецыяльная такая пляцоўка актыўнасцяў для дзяцей менавіта ад даліварскага кваса. Алла, а можна все ж таки пытанне такое, ну, не любяць арганізатары, там, увогуле там людзі, якія ўкладаюць грошы, там пытанні такія, і колькі ж гэта каштавала? Вот можна сказаць, колькі каштуе фестываль, арганізацыя фестываля АФэст? Ведаючы вас, Зміцер, вы не маглі ўтрымацца ад такіх няёмкіх пытанняў. За гэта мы вас і любім. Насамрэч, гэта камерцыйная інфармацыя, таму мы яе не раскрываем, і мне падаецца, не так важна, колькі брэнд Аліварыя патраціў сродкаў, выдаткаў на гэты фестываль, як важна, якія ўражанні і эмоцыі застануцца ў гасцей. Для нас гэта самае важнае. Не, я пытаюся з чаго? Да прыкладу, вот ваши канкурэнты по опен-эйрам, Рок за баброў, там уваход платны. С аднаго боку, зразумела, што ну, как бы можа быць арганізатары, там, ініцыятары гэтага фестываля, там, піваварная кампанія «Баброў» хоча там неяк ўсё ж такі грошы, як это кажуць, адбіць. З другого боку, гэта дае магчымасць нейкая большая ўсё ж такі ёсць фінансаў і запрасіць нейкіх гасцей. Вот як вы лічыце, ці не варта было ўсё ж такі, там, можа быць, зрабіць платна, зарабіць нейкіх грошай і запрасіць якую-нибудь еўрапейскую, там, сусветна вядомую зорку? Ну, я б не сказала, што ў нас дрэнны лайнап. Ўсё ж такі і бумбокс, і Кеймаро. Кеймаро — гэта еўрапейская зорка, еўрапейскага ўзроўню. І мы заўжды, абіраючы музычны фон для нашага фэста, глядзім менавіта ў сторону, у бок еўрапейскіх выканаўцаў, паколькі гэта еўрапейскі фестываль па сваім духу, па сваёй атмасферы. Ну, натуральна ж, я разумею, аб чым вы пытаецеся, Зміцер. Гэта заўжды вось такі баланс, узровень музыкаў, узровень выдаткаў і гэтак далей. Я не буду... Ну, просто вот мы з вами, як прыхільнікі AC/DC, вот хотели б убачыць у Лошадскім парку... А можа і Металіку. Да, і да. Я разумею, але ўсё ж такі мы не збіраемся есці хлеб канцэртных агенцтваў і прывозіць у Мінск сусветных зорак. Гэта не наша задача. Мы сваю задачу, як вось бровар, бачым у тым, каб падарыць такое народнае свята. Таму мы для сябе вызначыліся вось менавіта з гэтым балансам разумных выдаткаў, якія дазволяць забяспечыць маштабнае свята, на якім людзі атрымаюць мноства пазітыўных эмоцый, цудоўна правядуць гэты летні дзень на прыродзе ў цэнтры Мінска і атрымаюць асалоду ад піва, ежы і прыемнага часу. І прыемнага олдскульнага часу. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Пасля гэтага працягнем размову пра цікавосткі АФэста. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння Лукашенко сабраў нараду і абмяркоўвае далейшае эканамічнае развіццё краіны, фінансы, інвестыцыі, знешнеэканамічную дзейнасць. На нараду запрошаны ўрад, вышэйшыя службовыя асобы, кіраўнікі сілавых структураў. А гаворка пойдзе і пра актуальныя пытанні, пра стратэгічныя дачыненні з Расіяй у саюзнай дзяржаве. Пра гэта інфармуе прэс-служба Лукашэнкі. Ён адзначыў, што хоча пачуць альтэрнатыўныя пазіцыі. Крэатыў альбо здзек польскі плакат пра брэсцкую крэпасць падзяліў беларусаў. Нагадаю, што ў Брэсце да 11 жніўня ідзе выстава плакатаў «Чэсць-Бжэсць». Аўтары працаў – польскія студэнты-дызайнеры з Акадэміі мастацтва ў Катавіцах. Спрэчкі выклікала праца Яны Лядворух, якая ўяўляе поп-артавае разважанне над помнікам «Брэсцкая крэпасць». Герой манумента мужнасць, размаляваны ў яскравыя колеры, пасміхаецца і робіць селфі ў сонечных акулярах. Працу шматлікія брастаўчане палічылі здзекам і сцёбам з памяці аб Вялікай Айчыннай вайне. Мы сабралі думкі дызайнераў і проста гледачоў у нашым рэпартажы на еўрарадыё.фм у апошніх навінах. Міліцыянт выратаваў школьніцу ад суіцыду падчас жывога эфіру ў сацсетцы. Менская школьніца заявіла, што збіраецца скончыць жыццё самагубствам. Сяброўка пабачыла гэтую трансляцыю і выклікала міліцыю. Дмітрый Гутнікаў паспеў схапіць дзяўчыну і адцягнуць ад агароджы гаўбца на 19-м паверху. Ён перадаў дзяўчыну бацькам. У 2020 траўні ў Жыровічы прыедуць патрыярх Кірыл і Владзімір Пуцін. Усё гэта з нагоды святкавання 550-годдзя з'яўлення жыровіцкай іконы Божай Маці і 500-годдзя заснавання жыровіцкага праваслаўнага манастыра. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. А ў мяне ў гасцях, нагадаю, зараз я афіцыйна скажу, кіраўнік дэпартамента карпарацыйных адносін піваварнай кампаніі «Аліварыя» Алла Ліцяга. Ну і куратар праекта «Косплей на бацькоў», фотограф Роман Стрыга. Добры дзень яшчэ раз. Роман, а гэты праект «Косплей на бацькоў» вы адзін вот пакуль што праект, который сумесна з «Аліварыяй» да гэтага фэсту зрабілі? Ці ёсць яшчэ нейкія там сюрпрызы, якія вы там разом рыхтавалі? Вот мы буквально на этой неделе, мы все делаем очень быстро. На этой неделе, во вторник, пока еще была солнечная погода, прекрасная, теплая, мы успели отснять чудо-шорты, шорты-трусы, которые напоминают трусы, тоже в олдскульном стиле, который очень близок к 80-м. В стиле аэробики, в стиле фитнеса, которое было дико популярно в связи с волной фитнеса, который нахлынул сначала на весь мир, а потом дошел еще и до нас. Вот. Аліварія сделала очень стильные шорты. Там сзади очень классные хэштеги, как «Топчик», Огонь, файна. Они очень забавно смотрятся на людях, которые... Ну, просто банально их одевают, и ты сзади не видишь человека, а снизу написано там «Топчик». Сразу хочется с человеком познакомиться и спросить, а вы на самом деле, вот то, что у вас написано, даже к диалогу какому-то оно провоцирует. Вот, мы сделали проект на этой неделе, и он появился вчера на разных порталах, на Сітідогі, например. А вот мэта яго, якая гэтага праекта? Вот я разумею, вот это першага вашага праекта, гэта падштурхнуць дзяцей, наведаць бацькоў і ператрэсці іхнюю шафу. А тут, вот я ж такія майткі, шорты, як іх правильно сказаць, дзе я возьму? Іх можна набыць. Гэта наша сумесная калабарацыя з Сімбольбай. Таму можна ў краме Сімбольбай, у інтэрнэт-краме. Ды і на самім афэсце можна будзе набыць гэтыя майткі. Вы ведаеце, Сімбольбай з'яўляецца партнёрам такім нашай
праграмы «Ідэя X», дзе мы шукаем нацыянальную ідэю разам з нашымі гасцямі. І мы напрыканцы дорым нашым гасцям ад Сімбальбай такія адмысловыя кубкі з беларускай сімволікай. Зараз попрошу у Павла Белоуса, каб ён такіх майткоў пару штук даў. І так раз прыходзіць до нас Светлана Алексеевич, і раз майткі такія. Топчик. Это будет просто топ. Огонь. Ну, я раскажу, з якой нагоды мы гэта прыдумалі. Там яшчэ спераду надпіс «Афест гэта», а на адваротным баку мы так для затраўкі прапанавалі на 10 мадэлях 10 розных надпісаў. І такім чынам мы усіх запрашаем наведвальнікаў Афеста паразважаць, што для іх Афест, з якімі эмоцыямі звязаны. І вось у соцсетках праводзім такі конкурс, і аўтараў 10 найлепшых здымкаў з мінулагодніх Афестаў і самымі крэатыўнымі варыянтамі працягу Афест гэта мы узнагародзім вось гэтымі эксклюзіўнымі, экстрэмальна кароткімі шортамі-майткамі. Давайте яшчэ вернемся да таго, што 10 жніўня будзе адбывацца ў Лошадскім парку. Такім чынам, будзе піва. Так. Піва толькі алівары? Я скажу вам так, на Афесте будзе самы шырокі увогуле асартымент піва з усіх летніх оупен-эйраў. Там будзе 6 гатункаў у банцы, 7 гатункаў на разліў. І таксама будзе квас і безалкагольнае піва. Абавязкова. Так, для тых, хто, можа, за стырном прыедзе. Ну, гэта мы не раім, не рэкамендуем гэтага рабіць, бо гэта піўны фестываль, трэба ўжо, калі адпачываць, дык адпачываць, але ці мала якія абставіны для тых, хто прыедзе на машыне, таксама будзе безалкагольная прапанова. Ну, з напоямі разабраліся. Будзе ежа. Будзе музыка. Давайте яшчэ раз агучым праграму. Хто будзе, вот апроч Нізкісы, Бумбокс, якіх мы ўжо ўзгадывалі, хто яшчэ будзе? Будуць такія гурты, як Оторвальд, будзе спявачка Паліна, іншыя выканаўцы. І іншыя не менш выбітныя выканаўцы. Але вот гэтымі трыма складнікамі фестываля справа і абмяжуецца? Не, будзе яшчэ шмат якіх забаў, гульняў для тых, хто любіць рухацца і тых, хто любіць больш пачыліць на фестывалі. Будзе, не ведаю, чулі ці не, зараз такі папулярны вельмі музычны квіз «Сам Шазам». Таксама будзе гэта пляцоўка і на Афесте. Мы чакаем, што гэта будзе увогуле такі рэкордны, самы масавы «Сам Шазам» у Мінску. Чакаем больш за 1500 гасцей. Чым цікавы гэты музычны квіз? Тым, што ён будзе адбывацца ў суправаджэнні кавер-бэнда, то бок жывы гук будзе. І гэта робіць вось гэты квіз такім сапраўды жывым і інтэрактыўным. Апроч таго, вяртаючыся ўсё ж такі да піва, паколькі піва гэта кароль, піва наш цэнтральны персанаж на ўсім фестывалі. Таму будзе вось упершыню такая зона ад нашых піўных экспертаў, самелье, як мы іх называем, нашых супрацоўнікаў музея Ливария. Гэта будзе такі экспрэс-курс дэгустацыі. Мы будзем дэгуставаць розныя сеты, расказваць пра стылі піва, пра спалучэнні з ежай, увогуле, як правільна дэгуставаць гэты напой. Бо піва гэта цэлы сусвет. Вось любіць казаць, што у віна ёсць такая культура спажывання, культура дэгустацыі, а піва гэта, маўляў, такі больш сціплы напой, больш просты. Гэта ўсё не так. Піва гэта таксама мастацтва дэгустацыі, у піва таксама ёсць букет, і трэба мець сякія такія навыкі, каб адчуваць усю гэтую паўнату смаку і водару. І мы ўсяму гэтаму навучым на фэсце. Ну, а, скажем, для дзяцей ці хто здабудзе вось гэтыя шорты, майткі фітнесаўскія і захоча
паказаць свае здольнасці фізічныя, будуць нейкія там магчымасці? Так, натуральна ж заўжды мы яшчэ любім з калегамі жартаваць, што калісьці Афест кожны год б'е нейкія рэкорды. І вось я помню, здаецца, 2017 год был 10 жніўня, ці нешта накшталт сёлета 10 жніўня. Карацей, быў вельмі спякотны жнівеньскі дзень, было больш за 30 градусаў, і гэта быў, я памятаю, што гэта быў самы спякотны дзень года. І у нас было вельмі шмат актыўнасцяў накшталт валейбол, футбол, такіх вельмі рухомых гульняў, і мы думалі, што гэтыя пляцоўкі будуць пуставаць. Але не, нашы людзі з такім задавальненнем заўжды актыўнічаюць на фестывалях, таму думаем, што усе пляцоўкі з актыўным адпачынкам будуць, як заўжды, перапоўненыя. Для актыўных ёсць усялякія там пляцоўкі і гэтак далей. Вось наш слухач Павел пытаецца, а для тых, хто прыйдзе да самага пачатку фестываля, это о 12-й гадзіне пачатак, о 12-й, і ўжо гадзінам к 17 захоча адпачыць, ці будуць стаяць канапы, каб можна было б крыху паспаць? Чым выбітнасць фестывалю Афест? Гэта ў тым, што ён адбываецца ў парку, і там ёсць вялікая прастора, асабліва перад галоўнай сцэнай. Там вельмі шмат проста такой свабоднай пляцоўкі з газонам, дзе можна браць з сабой пледзікі, коўдры, і вашай канапы будзе трава, таму прыходзьце, размяшчайцеся, і з самага пачатку і да канца можна будзе чыліць пад музыку, піва. А пад бумбокс так добра спіцца, скажу я вам. Ўсё ж такі, я вярнуся да гэтай тэмы фестывалю. Вы сказали, что, я уже казаў про тое, что на мінулым фестывале было каля 150 тысяч гостей. 155 гадоў Аліварыі сёлета, то есть 155 тысяч сёлета гэта святое. Але калі нават больш... Спадзяёмся, што спажыўцы нас падтрымаюць і прыйдуць. Чакаем, натуральна ж, як мага больш гасцей. Будзем рады бачыць усіх. Я да чаго пытаюся? Ўсё ж такі з кожным годам, калі там і праграма ўсё цікавейшая, і піва ўсё смачнейшае, і трава ўсё мягчэйшая, ўсё больш людзей будзе прыходзіць. Ці не думаеце вы над тым, што наступіць пэўны момант, калі Лошадскі парк ужо не будзе змяшчаць ваш фестываль, калі вам бы хацелось что-то яшчэ больш разгарнуцца, прапанаваць, а месца не хапае. Падчас эфіру арганізатары року за баброў заявілі, што сёлетнія бабры апошні раз праходзяць на Баравой. Ужо ў наступным годзе яны пераязджаюць на іншую пляцоўку. У вас у планах такога няма? Пакуль няма, але ж вы такі аптымістычны, Зміцер. Мы будзем толькі рады, калі Лошадскі парк ужо стане для нас цесным і малым. Я жартую, насамрэч гэта цудоўная лакацыя. Я вам магу падказаць, як зрабіць. Каб не толькі бесплатны быў open air, а каб там яшчэ і піва бесплатна разлівалі. Так бы палова Мінска да вас прыйшло. Вельмі крэатыўная ідэя, Зміцер. Насамрэч, у чым яшчэ адна асаблівасць Афеста у тым, што гэта насычаная праграма з 12 гадзін дня і да 11 гадзін вечара. І таму мне падаецца, што і мы заўважаем гэта, што ёсць хвалямі. Спачатку гэта прыходзіць сем'ямі адпачыць, гэта больш такі дзённы адпачынак. Нехта любіць больш такую актыўную частку адпачынку у перыяд абеду і пасля крыху. З 5-6 гадзін пачынаюць прыходзіць тыя, хто больш, каго больш вабіць музычная частка і больш такі адпачынак фестывальны. І мне падаецца, што і сама лакацыя, парк буйны, і госці нашы, яны так размяркоўваюцца і ў часе, і ў прасторы. І ў гэтым і асаблівы цымус фестывалю, што пляцоўка, яна не на одну гадзіну збірае людзей, а збірае яе на працягу ўсяго дня, і абсалютна розныя кампаніі з рознымі жаданнямі, з рознымі стылямі адпачынку, і мы ўсіх задавольваем. Роман, я яшчэ раз хочу ваше меркаванне як творчага чалавека спытацца.
От ідэя сёлетняга фестывалю АФэст, каб вот людзі прыйшлі вот у такой вот олдскульным іміджы, вопратцы і гэтак далей. Я, в прынцыпе, вот калі так па-шчыраму не памятаю, не прыгадаю ніводнага такого вот фестываля, які б ставіў сабе за мэту вот неяк людзей, ну, скіраваць, вот, а давайте вот вы там с такими прычоскамі ўсе прыйдзеце, ці давайте вот апранецеся так, ці вот яшчэ што-нибудь. Вогуле, як вы лічыце, варта такое вот рабіць, уводзіць такую методыку, там, скажем, там, а на наступным АФэсце там прыдумаюць яшчэ што-нибудь там не олдскульнае, а там, ну, я не ведаю. Там, Все в париках. Да, все в париках, там, ці што-нибудь там, усе там... У акулярах. Прычым ружовых. Як думаете, вот ёсць сэнс вот такія, ну, скажем, хай жартаўлівыя умовы ставіць на фестывале? Да, конечно. А навошта? Я случайно все время на белорусскую мову перехожу. Это как тематическая вечеринка. Они всегда гораздо ярче, гораздо больше эмоций, гораздо больше поводов посмеяться над кем-то, пошутить или самому пошутить. У кого какое чувство юмора. Но лучше над собой, конечно, шутить. Вот даже вот в этих фотосессиях это просто... Там такие бэкстейджи, там так весело было. Вот фотографии, которые... 5-6 фотографий с пикника, который вот на этой неделе был у нас в Лошадском парке. То есть это маленькая демо-версия того пикника, который будет 10 числа. Там так весело было, потому что были разные персонажи, они были настоящие. То есть обычная девочка, парень, который играет в группе на гитаре, и парень, который занимается актерством и разными ролями. И они так хорошо сошлись, и так хорошо, вот это была такая атмосфера, что их даже не хотелось трогать. Им просто говоришь, ты пой, а ты веселый, и все. И там такое настроение, это только 3 человека. А что будет, коли 150 тысяч? Это будет, я не знаю, что это будет. Это мы посмотрим 10 числа. Вот, до речі, я про тое, што будзе. Узаемадзеянні з нашай доблеснай міліцыяй у дадзеным выпадку, як яна будзе працаваць, як будзе ўвогуле ахова, ці не будзе там прэтэнзій такіх, што выйшаў за тэрыторыю АФэста, и уже, а ты уже пьяный у публичном месте, ну-ка пройдем под белые ручки. Вот як вогуле такая вот ситуация вырашаецца? Як будзе на фэсце? Ну, мы як арганізатары, натуральна ж, зацікаўленыя ў тым, каб усе правілы бяспекі выконваліся, каб усе адпачывалі і атрымлівалі выключна пазітыўныя эмоцыі. Мы заўжды кажам пра культуру спажывання. І мне падаецца, вось наш досвед гэтых 4 АФэстаў, ён сведчыць пра тое, што нашы людзі, яны гатовыя да такога вось культурнага адпачынку под адкрытым небам, і ніякіх інцыдэнтаў у нас не было, і веру, што не будзе, таму што сама атмасфера фестывалю спрыяе таму, каб усе адпачывалі культурна. Мы са свайго боку, вось і гэтым курсам дэгустацыі мы іншы раз падкрэсліваем пра тое, што піва — гэта той напой, які будзе цудоўна ўспрымацца і будзе прыносіць толькі асалоду, калі вы будете спажываць яго адказна. Гэта наша адказнасць як вытворцаў усіх скіроўваць да мадэлі адказнага спажывання. Асноўны тост на фестывале пляшкамі алівары. Ну, за адказнасць. Такім чынам, 10 жніўня Лошадскі парк, чарговы 4-й, адзін з буйнейшых бясплатных опен-эйраў Беларусі, АФэст. Я нагадаю, што выступіць Паліна, адзін з лідараў украінскай рок-сцэны, гурт «Оторвальд». Таксама наш выдатны беларускі гурт «Нізкіс», «Бумбокс», ну і іншыя выканаўцы. Гэта будзе ўсё. Я просто не говорю уже про пиво, потому что Алла уже столько про пиво нам рассказала, что... Уже хочется продегустовать. Хочется продегустовать. Ну, а
Роман сказаў, што ўсё ж таки пажадана прыходзіць у олдскульнай вопратцы. Гэта дасць вам жаданне весяліцца, жартаваць і гумарыць, пажадана над сабой. А дзе яе ўзяць? Ну, калі нават у бацькоў вашых яе няма, заходзіце ў гум і цум, все пачынаючы ад сямейных майткоў 60-х гадоў да кашуль вот з такімі варатнікамі. Усё ёсць да гэтага часу. Такім чынам, нашыя сённяшнія госці, прадстаўнік кампаніі «Аливария» Алла Летяга і фотограф Роман Стрыга. Зміцер Лукашук быў з вами ў студыі. А 15-й гадзіне у нас у гасцях Франак Вячорка. Гаворым пра закон аб адтэрміноўках. Єврорадіо. Новини – наша справа.